Дорогие браты и сестры, у сённяшнюю нядзельную літургію мы сабраліся не толькі на малітву, але і таксама, каб благаславіць арган, дзякуючы якому літургія, што адбываецца ў гэтай святыні, стане больш прыгожай і больш урачыстай. Музыка падчас святых абрадаў у першую чаргу праслаўляе Бога і дапамагае чалавеку маліцца. Гук аргана становіцца прыгожым сімвалам той новай песні, якую мы павінны спяваць Богу. А новую песню мы спяваем тады, калі жывём добром, з радасцю прымаем Божую волю і выконваем новую запаведь узаемнай любові. Молімся. Пане Боже, Ты бясконцая прыгажосць, Ты мудра кіруеш светам і ў сваёй дабрыні ўпрыгожваеш зямлю. Цябе праслаўляюць хоры анёлаў, заўсёды паслухмяныя Тваім загадам. Тваю хвалу абвяшчаюць нябесныя целы, у нязменным руху выконваюць загады Твайго закону. Все адкупленыя адзіным голасам апяваюць Тваю святасць і радасна узвялічваюць Цябе сэрцам, вуснамі і жыццём. Так і мы, святы народ Твой, сабраны ў гэтай святыні, жадаем з радасцю злучыць нашы галасы са спевам нябеснага касцёла. Просім Цябе, паблагаславі гэты арган, каб нашы гімны і праслаўленні больш годна гучалі перад абліччам Тваёй велічы. Праз Хрыста, Пана нашага. Ну і трэба пробушчу паставіць першы акорд.